Так, а калі пайсці сюды? А, ідзі, у мяне якраз слон у засадзе. Ха-ха-ха. Сапраўды. А калі вось сюды? А, тут мяне твой конь з'есть. Ага. Гам. Прывітанне, сябры! О, Кася, салют. Добрага ранку ўсім. А хіба коні кагосьці ядуць? Ды мы пра шахматнага коня. Шахматы? Ой, ну доці якое. Нічога ты не разумееш. Гэта вельмі цікавая гульня. Давай правілы растлумачу. Ну, киньте вы свои шахматы. Давайте лейте у что-нибудь іншае гулять. Ай! Кася, ты что робишь? Ну вось, фігури повалила. Ой, подумаешь, в них яшчэ колькі. Ты нічога не разумееш. Кася, без гэтых фігур мы партыю скончыць не зможам. А каралевы зусім няма. Королевы, кажете, у вас няма? Ха-ха! Я зараз! Куды гэта яна? Не ведаю. Ну што, Лесік, зноў пачынаем. Пачынаем. А як жа каралева? А мы замест яе вось гэту фігурку паставім. А, ну добра. А вось і я. Сустракайце, як належыце вашу королеву. Кася, якая ты незвычайная. На што ты корону начапіла? А што гэта за панібратства? Майце павагу да каралевы. Кася, ты чаго? І ўвогуле, звяртайцеся да мяне не Кася, а толькі ваша вялікасць. Ды ну цябе! Хопіць жартаваць. Гэта зусім не жарты. А калі вы будете со мной гаварыць у такім тоне, я загадаю вас схапіць. Ой, ну і разышлася наша Кася. Мусіць, корона цісне. Што? Насміхацца? Варта! Схапіць іх пад замок! Хутчэй знімі корону, бо яна зусім ужо нешта загулялася. Добра, а ты яе ўвагу адцягні. Ага. Ваша вялікасць, а вы якія цукеркі любіце? Вось гэта іншая размова. Я люблю шакаладныя, мармаладныя, а яшчэ я люблю зефір. А я... Моя корона! Кася, табе і без яе добра. Дарэчы, вось і каралева знайшлася. Аддайце корону! Калі абяцаеш болей сябе, так не паводзіць. Як так? Не камандаваць, не крычаць на сяброў. Ну добра, не буду. Тады калі ласка. Дарэчы, Кася, карона табе вельмі пасуе. Правда? Дякую. Толькі больш не зазнавайся. Не буду. Ну што, хопіць на сёння шахматы каралеў? Тады давайте мультик глядзець. Ой, давайте. А зараз пагаворым пра тых, хто не спіць па начах. Давайте, цікавыя істоты. Я ведаю. Гэта, напрыклад, совы і філіны. Правильно. Мне вось толькі адно не зразумела. Як жа яны жывуць зусім без сну? А яны спяць толькі днём. А я думала, увогуле не спяць. Не, Кася, гэта не так. Значыць, калі мы прачынаемся і пацягваемся, совы пачынаюць пазяхаць і засынаць? Так і ёсць. Начны спосаб жыцця мяняе нават іх знешні выгляд. Вось паглядзіце, якія ў начных жывёл вялікія вочы. Ага, як талеркі. Гэта, каб добра бачыць цёмначы. О, а гэта кажан. Так, кажан. Таксама прыхільнік начных вандровак. Ой, вук. І ён. Так, і ваўкі, і барсукі, і нават вожыкі любяць гуляць па начным лесе. Кася, глядзі, нават матылькі начныя бываюць. Ага, толькі яны чамусьці шэрыя, а не рознакаляровыя. Таму што цёмначы шэры колер менш прыметны. А чаму ім трэба быць непрыметнымі? Каб іх не заўважылі драпежнікі. А, зразумела. А яшчэ дзе-небудзь ёсць начныя жывёлы? Ці толькі ў нашых лясах? Ха, скажаш, у гарачых паўднёвых пустынях, напрыклад, амаль усе жывёлы начныя. Праўда? А чаму? Таму што ўдзень там вельмі горача. Проста немагчыма.
А калі сонца хаваецца і паветра робіцца крыху халаднейшым, тады ўсе прачынаюцца. І йдуть на прогулку. Як же цікаво. О, придумала. Я сьогодні ночью так само не буду спать. Чаму? Каб убачить хоч одну ночную жывёлу, сяду ля акенца і буду чакаць. Але ж табе і ў дзень паспаць не давядзецца. Спачатку школа, пасля хатнія заданні. Ну нічога, пацярплю. Наўрад ці атрымаецца. Але ж паспрабаваць можна? Можна, вядома. Усё роўна доўга не вытрымае. Ага. А зараз давайте наступны мультик глядзець. Давайте. Нашы зайцы вырашылі праверыць свае веды. Будзем гуляць у клуб знаўцаў. Сябры, і вы далучайцеся. Мы крыху хвалюемся, ці на ўсе Ваніны пытанні адкажам. Не кажы за ўсіх, я ні кроплі не хвалююся. Вось і цудоўна. Тады пытанне першае. І гучыць яно так. Якое насякомае бегае па вадзе, нібы едзе на каньках? Час пайшоў. А што такое магчыма? Ну, вядома, я бачыў на сажалцы. Правда? А я не. Накажеш потым. Добра. Дык як яго завут таго бегуна? Забыл. Ну, Лесіку, згадвай, на цябе надзея. Водобег? Не. Вода... Лас? Да не. Водомер. Ваня, наш адказ водомер. Выдатна. Малайчына, Лесік. Дзякуючы табе, каманда атрымлівае 1 бал. А цяпер другое пытанне. Ага. Як называецца месца ў пустыні, дзе ёсць вада і расліны? Я ведаю. Няўжо? Так, якраз нядаўна ў адным мультику пра гэта было. Упэўнена? На ўсе 100. Ну тады адказвай. Ваня, гэта месца ў пустыні завецца Аазіс. Малайчына, Кася, і ты прыносіш камандзе другі бал. Ой, як цікава. А давайте далей. І наступнае пытанне. Чаму вада ў моры здаецца сіняй? Ну чаму? Бо яна сіняя. Не, Кася, вода празрыстая. Чаму ж яна тады здаецца сіняй? На гэта пытанне мы і павінны адказаць. А можа, з-за водарасцей? А што, можа і так? Бо я і сам дакладна не ведаю. Які ваш адказ, знаўцы? За водарасцей! Не, сябры, на гэты раз вы не ўгадалі. А які правільны адказ? Вада ў моры здаецца сіняй, бо ў ёй адлюстроўваецца неба. Запомнім. Адзін няправільны адказ гэта не страшна. Таму працягваем. Працягваем! І апошняе на сёння пытанне. Як пры сустрэчы вітаюцца эскімосы? Час пайшоў. Лесік, ты ведаеш? Ведаю, і мы нават можам паказаць як. Дык ты мяне спачатку навучы. Яны цяруцца насамі. Праўда? Ага. Вось гэта вітанне. Ваня, мы можам адказаць. Калі ласка. Салют, Лесік. Салют, Кася. Правільна, малайцы. І нам яшчэ 1 бал. Несумненна. І лік робіцца 3-1 на карысць Казі і Лесіка. Ура! І за добрую гульню па цукерцы. Ух ты! Дзякуй! Дзякуй вялікі. І яшчэ 1 прыз. Мультфільм! Усё вы ведаеце. Ну вось і ўсё, сябры. Наша праграма падышла да завяршэння. Ага, трэба развітвацца і бегчы па справах. Не сумуйце без нас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы хутка зноў сустрэнемся. З самага ранку. У Нашым добраранку! ранку!